16 ліпеня 1767 года расійская імператрыца Екатерина II загадвае знесці царскія палацы ў прыгарадзе Коломенское. Ну, здавалася б, знеслі і знеслі. Гэта ж расійская, не наша, не аршанская, няхай робіць, што хочуць. Згодны, няхай робіць, што хочуць. Але да Оршы гэта ўсё ж такі мае дачыненне. Давайте узгадаем Оршу ў сярэдзіне 17 стагоддзя. Ідзе так званая невядомая вайна, падчас якой будуць знішчаны шматлікія беларускія гарады і выразана палова насельніцтва краіны. Яшчэ да той вайны ў Куценьскім манастыры ўтварыліся унікальныя майстэрні разьбяроў па дрэве. Іхняя слава сягала далёка за межы нашага горада. Зробім агаворачку, што не толькі ў Куценьскім манастыры. Разьбяроў у нашым рэгіёне было шмат. І яны ўтваралі своеасаблівую школу. Вырабы куценьскай майстэрні і іншых удзельнікаў гэтай аршанскай школы былі вядомыя ў Еўропе. Там яны называліся дзіўным тэрмінам «флемская разьба». Трэба растлумачыць, чаму флемская. Флемская – гэта ад фламандскай. Справа ў тым, што ў Фландрыі, гэта сённяшняя вобласць Бельгіі, была падобная па стылі разьба. І нейкі монах, невядомы нам, прывёз яе, гэты стыль, гэтую разьбу спачатку ў Польшу, потым яна разышлася па ўсім вялікім княстве і стабільна засела на Аршаншчыне, атрымаўшы, праўда, свае мясцовыя асаблівасці. Асаблівасць аршанскай фламандскай гэтай разьбы у тым, што яна станавілася аб'ёмнай, у адрозненні ад рэальнай фламандскай, якая была плоскай. Ну, типа фламандцы працавалі ў 2D, а нашы ўжо ў 3D. Разьба ў Еўропе была папулярная, але ні аднаму еўрапейскаму манарху не прыйшло ў галаву, што калі гэта разьба табе падабаецца, то трэба разьбяроў забраць сабе. Еўрапейскім не прыйшло, а расейскім прыйшло, і яны забралі. Дык вось падчас невядомай вайны расейскія войскі збіраюць майстроў па ўсім нашым рэгіёне, у тым ліку з Куценьскага манастыра, Копыці, Шклова, Дуброўна, і вывозяць у Расею. Гісторыя для нас захавала нават некалькі імёнаў вывезеных разьбяроў, напрыклад, Андрэй Фёдораў і Восіп Андрэяў. А таксама з Дуброўна забралі Герасіма Акулава. Ну, гэта, канечне, не ўсе, гэта тое, што тыя, каго мы ведаем. Першапачаткова аршанскіх рамеснікаў адпраўляюць у Іверскі манастыр. Там яны паказваюць вялікае майстэрства, і маскоўскі патрыярх Нікан забірае частку майстроў ва ўласную рэзідэнцыю на Істры. Калі ж Нікана самога ссылаюць на поўнач, аршанцаў пераводзяць з царкоўнага падначалення ў дзяржаўнае. Аршанскія разьбяры пачынаюць працаваць пры палаце разьбярных і сталярных справаў. Гэта частка аружэйнай палаты знакамітай. Ужо ў складзе гэтай палаты майстры пачынаюць выконваць работы па ўпрыгожанні царскага Коломенскага палацу, які праз 100 год пасля гэтага загадае разабраць Екатерина. Ну, тое, з чаго мы пачыналі гэты ролик. Дарэчы, яшчэ адно імя, вядомае нам, кіраваў беларускімі разьбярамі Клім Міхайлаў, майстар са Шклова. У нас захаваліся апісанні гэтых вырабаў. Апісваюцца яны як вельмі тонкія, ажурныя, пры гэтым неверагодна пышныя, і ўсё гэта празываюць у Маскве беларускай рэззю. Стыль гэты аказаўся вельмі запатрабаваным расейскімі царкоўнікамі. У праваслаўных храмах не дапускаліся скульптуры, а нейкага аб'ёму хацелася. Вось тут і прыдалася аб'ёмная беларуская рэзь, якая яшчэ была і упрыгожана звычайна сусальным золатам. Ну і крышачку яшчэ апісання гэтага майстэрства. Яго апісваюць як цудоўнае. У агульны арнамент дадаваліся элементы раслінаў, людзей, жывёлаў. Сімеон Полацкі піша пра разьбу вершамі і адзначае, што і львы ў разьбе атрымліваліся такімі жывымі, што аж станавілася страшна. З цягам часу майстры паміралі, і школа разьбы знікла разам з імі. Ці магло б гэтае мастацтва захавацца, калі б аршанцы засталіся працаваць на Аршаншчыне з сем'ямі, з дзецьмі і маглі б ім перадаць сваё майстэрства? Дыскусійнае пытанне. Паспрабуйце для сябе адказаць, ну а калі вам бяспечна, то яшчэ і напісаць каментар на гэтую тэму. Магчыма, атрымаецца навесці дыскусію. На гэтым усё.